больше этому милому, симпатичному человеку всего лишь каких-то 50 лет. Такая теплая, нязмушаная сустрэча для іх абодвух асаблівы гонар. Для старшыні столінскага райвыканкама Рыгора Пратасавіцкага гэта шанец у чарговы раз прывітаць самага сталага ў раёне ветэрана вайны. А для Васіля Лемяшэўскага магчымасць асабістай сустрэчы з кіраўніком самага буйнога раёна краіны. Нагода прыемная і знакавая. Стагадовы ветэран атрымлівае новы пашпарт. Разрешите мне поздравить с этим замечательным, я бы даже сказал, историческим событием в жизни не только вашей семьи, а в жизни нашего Столинского района. Падзея сапраўды гістарычная, асабліва для сям'і. Сёння Васілём Данілавічам ёсць каму ганарыцца. 2 сыноў, 6 ўнукаў, 7 праўнукаў. Асаблівыя адносіны склаліся з малодшым сынам і нявесткай. Менавіта яны апошнія 15 гадоў даглядаюць ветэрана, які сёлета сустрэў свой 100-й май. Я на зиму забираю его и привожу, он просит, потому что человек привык до деревни, его все любят, уважают деревни. Он привык, и я думаю, это продлит ему годы, если он будет, я буду исполнять его желание. А жаданняў у сціплага ветэрана небагата. Перабудаваць за лета грубку ды дачакацца ўраджаю. А некалі аб такіх простых рэчах нават і марыць не смеў. Асабліва тады, калі пасля пабегу з польскага лагеру для ваеннапалонных сувязісту Лемяшэўскаму прыйшлося некалькі тыдняў дабірацца домов. Мать не узнала меня. А чего не узнала? А там кости, одно были кости, другої, то було ні. Одно кость торчала, кожа до кости, другої вона не могла познати. Закатаванага голадам Васіля адпаивалі малаком з мёдам, але дома яму пашчасціла прабыць толькі пару месяцаў. Тагачасны вясковы стараста здаў яго немцам, і ў разгар вайны малады альпенец зноў трапляе ў лагер. У лагер смерти Бухенвальд. Не, я не думал, что вернусь. Никогда. Думал, уже все там. Никогда я не думал, что уже с домой встречусь. Никогда. Я уже рассчитывал там же и захоронять меня, или спалять. Аб жахах бухенвальдскіх крэматорыяў, дзе людзей трымалі за расходны біялагічны матэрыял, Васіль Данілавіч ведае не па чутках. 50 человек каждый день за ночь умирало. Вывозили в лес, закопали, вывозили. А нас человек 200, сколько в таком лежимо, в этом байраку длинный. Лежимо на досках. Рано встанешь, уже 30 человек мертвые. У адным з самых вялікіх нямецкіх канцлагераў палонны чырвонаармеец са Століншчыны правёў 2 гады. Пакуль у красавіку 45-го тысячы зняволеных не вызвалілі амерыканскія саюзнікі. Пасляваеннай праверкі на прыдатнасць 26-гадовага Васіля Лемяшэўскага залічылі ў запасны полк. У Германіі прыйшлося затрымацца яшчэ на год. Потым была доўгачаканая сустрэча з родным домам, сям'ёй, братамі. Іх у дзеда Васіля, дарэчы, было 5. Хутка і свая сям'я з'явілася. Нарадзіліся дзеці. У звычайных клопатах праходзіла жыццё. Адыходзілі блізкія, любімыя людзі, але заставалася памяць, успаміны і рэчы. Напрыклад, гэта трафейная нямецкая лыжка, з якой гаспадар не расстаецца ўжо на працягу 70 гадоў. Тацяна Будгусаім, Кацярына Страха, Александр Дьяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».